Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Калі моліцеся, не гаварыце шмат, як язычнікі, бо яны думаюць, што ў мнагаслоўі сваім будуць пачутыя. Не будзьце ж падобнымі да іх, бо ведае Айцец ваш, у чым вы маеце патрэбу, раней, чым вы папросіце ў яго. Таму вы так маліцеся: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Калі вы будзеце адпускаць людзям правіны іхнія, то Айцец ваш нябесны адпусціць і вам. І калі не будзеце адпускаць людзям, то і Айцец ваш не адпусціць вам правінаў вашых».